На рапсавых палетках праца кіпіць з самага ранку. Для вопытнага механізатара Андрэя гэтая ўборачная кампанія экзамен асаблівай важнасці. На ім увесь цыкл вырошчвання гэтай культуры. Сам садзіў, сам апрацоўваў, а сёння прыступіў да ўборкі. Настроение хорошее. Жаль, что в этом году погода не дает насладиться уборкой в полной мере. Так стараемся, выхватываем погожий денек и время между дождями. Стараемся убирать черное золото. Как с урожайностью? Вот то, что видите сейчас. Урожайность за 12 лет я второй раз вижу такую урожайность в этом хозяйстве. То есть, хорошая, достойная урожайность на высоком уровне. Сярод усіх культур рапс займае асаблівае месца. Яго галоўны плюс – магчымасць ранняга старту. Калі на іншых палетках механізатары вымушаны чакаць, пакуль сыдзе раса, то на рапсе тэхніка гатова да бою з самага ранку. А ў час жніва, як вядома, кожная гадзіна дарагая. Аграрыі кажуць, рапс культура даволі капрызная. Калі спазніцца хоць на дзень, струкі высахнуць, а ураджай застанецца на зямлі. Таму выкарыстоўваюць кожны пагодлівы дзень, бо на рахунку кожная хвіліна. Сёлета ў гаспадарцы Лукская пад рапс адвялі значныя плошчы – 660 гектараў азімы клін і 40 яравы. Каб сабраць ураджай без страт, тэхніку падрыхтавалі загадзя і грунтоўна. Спецыяльна да ўборачнага перыяду камбайны абсталявалі так званымі рапсавымі сталамі. Гэтыя прыстасаванні падаўжаюць платформу жняяркі, што дазваляе мінімізаваць страты каштоўнага насення. Культура, соответственно, не только для нашего хозяйства, она в частности очень важна, потому что обеспечение белком на сегодняшний день – это основная составляющая для производства молока и, соответственно, стартовых комбикормов для молодого поголовья КРС. У нас на сегодняшний день в общем 6500 КРС, и из них 2000 – это дойное стадо. Какие закупочные цены на белок, то да, я считаю, что это важнейшая культура для нашего хозяйства. Камбайны ў полі – гэта толькі палова справы, не меншы акцэнт зроблены на працу зернесушыльных комплексаў. Менавіта яны зараз прымаюць першыя тоны рапсу прама з палеткаў. Тут насенне праходзіць неабходную ачыстку і сушку да патрэбных кандыцый. І толькі пасля такой дэталёвай дапрацоўкі зерне адпраўляецца далей на перапрацоўчы завод. Во всякой уборке, большую роль, даже, может быть, главную играет сушильное хозяйство. На сегодняшний день 500 тонн рапса находится на зернотаку. Первую партию мы вчера загрузили, сегодня разгружаем. Сдаем уже на наше головное предприятие. Сушилка, у нас была подготовлена неплохо. Персонал, работа прошлогодний, который себя зарекомендовал, справился со всеми задачами. Тэмпы ўборачнай набіраюць абароты з кожным днём. Усяго на Гомельшчыне ўбрана 10 000 гектараў рапсу. Гэта 15% ад запланаваных плошчаў. У лідарах паўднёвыя рэгіёны, якія першымі пачалі жніво. У Хойніцкім раёне ўбралі ўжо 64% плошчаў, а ў Брагінскім – 58%. Тацяна Піменёнкава, Владзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».